Ганаровае права узняць дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь атрымалі. Сёмачкін Уладзімір Ільіч, старшыня Брэсцкай абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання Беларуская асацыяцыя былых непаўналетніх вязняў фашызму. Бялецкі Дмітрий Викторович, гвардии майор, офицер 38-й, Брестской особной гвардейской десантно-штурмовой Венской червоностяжной бригады, делегат 7-го Усебеларускага народнага ўсходу. Мартынюк Кирилл, навучэнец дзяржаўнай установы адукацыі, сярэдняя школа нумар 12 города Бреста, імя Константина Лявонтьевича Губарэвича, начальник гарадской зводнай ганаровай вахты, юнармеец-инструктор, узнагароджаны знакамі выдатнік поста памяти, выдатнік беларускіх пастоў. Стяг узнять!